Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Мой сённяшні суразмоўца, старшыня партыі Беларускі народны фронт Рыгор Кастусёў. Добрый дзень, спадар Рыгор. Добрый дзень. Ну што ж, пагаворым пра тое, што на выпаленым палітычным поле Беларусі засталося больш-менш жывое і якія перспектывы ў яго далейшага жыцця. Але, можа быць, спачатку, спадар Рыгор, вось гэтая ініцыятыва нейкіх нікому невядомых 100 неабыякавых невядома каго, Генпракуратуру з патрабаваннем аб'явіць бел-чырвона-белы сцяг, сімволіку экстрэмісцкай. Як вы успрынялі гэтую навіну? Зразумела, што я успрыняў вельмі адмоўна такую навіну. Але наколькі нечаканай яна для вас стала? Ну, яна не зусім была нечаканай, бо мы ведаем, што такіх староннікаў прызнаць сцяг экстрэмісцкім, бел-чырвона-белы сцяг у Беларусі не адзінкі, а шмат. Не, ну, забараніць адна справа, так. Але экстрэмісцкі... Так. І я вам скажу, можа быць, я пачну больш з далёкага часу. Я ведаю дакладна, што яшчэ па планах Кремля 2010 года было прапісана, што пасля выбараў прэзідэнцкай кампаніі 2010 года на Беларусі павінна была застацца апазіцыя толькі прарасійская. Нацыянальна свядомая апазіцыя павінна была знікнуць. І вось гэтыя планы, яны не памяняліся. І я думаю, што чаму вось менавіта зараз пайшлі прыхільнікі такой пазіцыі на такі крок, я думаю, што тут звязана яшчэ і з тым, што Лукашенко нарэшце здаўся Крамлю в плане подписания, вот памятаете, была 31-я сакрэтная дорожная мапа по больш цеснай інтэграцыі Расійскай Федэрацыі і Беларусі. І вось менавіта я думаю, што ў гэтым пункце, ў 31-м пункце і прапісаны гэтыя ўсе неабходныя крокі па ліквідацыі нацыянальна свядомай апазіцыі Беларусі і адзін з крокаў это прызнання бел-чырвона-белага сцяга экстрэмісцкім. Я думаю, што будуць яшчэ і іншыя крокі, але мэта адна. У Беларусі павінна застацца толькі прарасійская пазіцыя. Ну, чакайце, калі мы кажам пра, вот, скажем, забарону ці прызнанне экстрэмісцкай нацыянальнай сімволікі, бел-чырвона-белага сцяга, а прычым тут тады застацца толькі прарасійская апазіцыя? Усё нацыянальнае беларускае у Беларусі будзе знішчацца. Вы гляньце, ужо нават пытанне па вывучэнню беларускай літаратуры і беларускай мовы пробным такім шарам закінута ў школы. Можа быць, это только яшчэ адзінка, але гэта ўжо пробны шар закінуты. Я думаю, што будуць яшчэ і далейшыя крокі менавіта з тым, каб Беларусь зрабіць Крымам нумар 2. Для Пуціна неабходны тэрытарыяльны поспех. Бо мы ведаем, што у 21 годзе у Расійскай Федэрацыі парламенцкія выбары, а там неўзабаве і прэзідэнцкая кампанія новая. І менавіта вось Пуціну і яго прыхільнікам ёсць неабходнасць узняцця аўтарытэта у Расійскай Федэрацыі. А вы памятаеце, калі адбылося далучэнне Крыма, так званае далучэнне Крыма да Расійскай Федэрацыі, тады імідж Пуціна узляцеў угору вельмі імкліва. Такім чынам атрымліваецца, ну, што вы чакаеце ў тым выпадку, калі вось гэтыя намеры, планы будуць здзейсненыя, што вось ідзе Рыгор Кастусёў у сваім вось выдатным шыкоўным строі і на лацкане ў яго бел-чырвона-белы сцяжок, і ён аўтаматычна... Я станаўлюся экстрэмістам. І ўсё? Ну, выходзіць так. Калі такое рашэнне будзе прынята, то адназначна так. А што чакае партыю БНФ? У такім выпадку партыю БНФ, як я ўжо і сказаў раней, што усе нацыянальна-патрыятычныя сілы будуць проста знішчаны. І партыя БНФ, і таварыства беларускай мовы, і іншыя арганізацыі, якія вось менавіта змагаюцца, дзейнічаюць менавіта ў падтрымку у адраджэння беларускай мовы, культуры, незалежнасці і так далей.
Ну, атрымліваецца лагічна тады, што калі партыю БНФ, у якой бел-чырвона-белы сцяг, і у якой, калі я не памыляюся, там нават у статуце прапісана, што бел-чырвона-белы сцяг зрабіць, вярнуць яму дзяржаўны статус. Так, і герб пагоня. І герб пагоня, ну, пра герб пагоня пакуль як бы там у неабыякавыя грамадзяне нічога не напісалі, але бел-чырвона-белы сцяг прапісаны ў статуце партыі, сцяг экстрэмісцкі, партыя экстрэмісцкая. Ну, выходит так. І ўсё, то есть вы рыхтуецеся ўжо да таго, што вы будете тут галоўным экстрэмістам Беларусі? Ну, пакуль што мы, як бы кажуць, не рыхтуемся, але задумваемся. Мы задумваемся, што вот сітуацыя, назрывая сітуацыя менавіта такая, як вы сказалі, што калі будзе рашэннем беларускіх уладаў прынята рашэнне прызнаць бел-чырвоны-белы сцяг экстрэмісцкім, то адназначна, што партыя БНФ, і не толькі партыя БНФ, становіцца экстрэмісцкімі арганізацыямі. А калі можа прызнаць такое быць прынята рашэнне? Цалкам верагодна, што можа быць прынята і на ўсебеларускім так званым народным сходзе. Цалкам верагодна. Бо пракуратура зараз, генеральная пракуратура вельмі актыўна працуе над гэтым пытаннем. Але ж у гэтага так званага усебеларускага народнага сходу няма ніякага такого статуса і паўнамоцтваў прымаць нейкія рашэнні і дакументы. А вы звярніце ўвагу, што ёсць такая ідэя менавіта на гэтым сходзе надаць легітымнасць і прапісаць гэта ў Канстытуцыі. І, магчыма, цалкам верагодна, што разам з мясцовымі выбарамі, дакладней з выбарчай кампаніяй па выбарах мясцовых дэпутатаў, будзе прызначаны і рэферэндум. Куды яны аднясуць гэта пытанне? На ўсебеларускі народны сход, або, можа быць, на рэферэндум. Ну, ведаюць толькі тыя людзі, хто займаецца гэтым пытаннем. Але адназначна, што гэта пытанне і на ўзроўні генеральнай пракуратуры, і на ўзроўні адміністрацыі прэзідэнта актыўна вывучаецца, і над гэтым пытаннем вельмі актыўна працуюць. Ведь, ну вот мы уже столько разоў паўтарылі гэтае слово, там типа там ліст ці там заява ад 100 нейкіх вот невядома каго чалавек. І на сёння мы маем звыш 70 000 подпісаў, якія былі пастаўленыя пад петыцыю аб тым, каб бел-чырвона-белы сцяг ні ў якім выглядзе не забаранялі. І што? На сённяшні дзень, я ведаю, было 75 уже тысяч. Да, ну 75 000 і 100. Так. Ёсць розніца. Ёсць розніца. Ну, але ж мы ж ведаем, дзе мы жывём. Мы жывём у Рэспубліцы Беларусь, і мы ведаем, якая ёсць у Беларусі ўлада. І мы ведаем, як прымаюцца рашэнні, як праводзіцца галасаванне. Як праводзіцца галасаванне ў час выбарчых кампаній, як праводзіцца галасаванне і на ўсебеларускім народным сходзе, і як праводзіцца галасаванне па выбарах дэпутатаў, дэлегатаў і так далей. Вы ж ведаеце, што многія людзі пажадалі стаць дэлегатамі ўсебеларускага народнага схода, так званага, і ім што адказалі? Што вы не ў тыя дзверы пагрукались, што дэлегаты ўсебеларускага народнага схода па тым рэгіёне, дзе вы жывеце, уже абраны. Ну дакладней, прызначаны. Ну так, вот бачыце, вельмі так хутка, імкліва гэта ўсё было зроблена. 28-га, здаецца, студзеня быў адпаведны там папера, падпісаная Лукашэнкам. Указ. І 28 студзеня ўжо былі зацверджаныя спісы па большасці раёнаў. А ў некаторых рэгіёнах ўжо былі дэлегаты вядомыя да 28-га. Дарэчы, вам же ж прапаноўвалі стаць дэлегатам гэтага сходу. Чаму? Не было мне прапановы. Ну, Лукашенко ж казаў, што мы там вот апанентаў гатовыя запрасіць. Ну, гэта былі словы Лукашэнкі, але афіцыйна у партыю БНФ прапановы або лісты, або в электронным варыянце не паступалі. А пайшлі б, калі прыйшло? Рашэнне сойма партыі БНФ адназначнае на такія сходы не хадзіць. Ну, так і я выконваю рашэнне сойма. Слухайте, а вот меркаванне лідера партыі, вот што, нічога не значыць? Што такое для беларускіх уладаў прысутнасць таго або іншага кіраўніка партыі? Это значыць, што кіраўнік партыі, або гэта партыя, якая накіравала кіраўніка удзельнічаць у гэтым сходзе, значыць, надае легітымнасць тым рашэнням і прызнанне партыі тых рашэнняў, якія будуць прыняты на гэтым сходзе. А мы ведаем, што это будзе прынята.
Там будуць прыняты рашэнні, якія ідуць уразрэз з палітыкай партыі БНФ. Вас не здзівіла тое, што з боку людзей, якія, можа быць, ну, не пры ўладзе, а чыноўнікаў, ну, на слыху толькі выказванне дэпутата Варанецкага, які выступіў супраць вот такога рашэння магчымага прыняцця. Вас не здзівіла то, што вот адзін? Ну, я бачу, што ён выказаўся, менавіта выказаў супрацьлеглае меркаванне наконт прызнання сцяга экстрэмісцкім. Я думаю, што такія думкі не толькі ў яго, але астатнія проста баяцца. І ад мяне павага да спадара Варанецкага за яго мужнасць, за то, што ён нашоў у сябе смеласць выказаць свае меркаванне. На жаль, такіх смелых больш не знайшлося. Слухайте, вот той же самы Артём Шрайбман напісаў, што такое рашэнне ўладаў, калі яно будзе здзейснена, гэта фактычна азначае, што як толькі ўлада змяняецца, чырвона-белы сцяг становіцца адназначна. Калі раней яшчэ можна было спрачацца, то пасля такога рашэння, пасля такой пастаноўкі нават пытання, адназначна чырвона-белы сцяг будзе дзяржаўным. Тое ж самае мне вось і сёння ў размове сказаў гісторык, прафесор Алесь Краўцевіч. Ён сказаў, што Я згоден са Шрайбманам, я згоден з Краўцевічам, што нам трэба вярнуцца да таго, што чырвона-белы сцяг павінен стаць дзяржаўным сцягам. Але я, як палітык, трошку разглядаю пытанне з іншага пункту гледжання, што ўсё гэта трэба зрабіць на заканадаўчым узроўні. Гэта трэба правесці або праз парламент, або праз іншыя дзяржаўныя органы, каб не было праз 5, праз 6 год нават спробы зрабіць зваротны працэс, як это адбылося ў 95-96 годзе. Вот менавіта праз заканадаўчыя акты, каб усе грамадзяне Рэспублікі Беларусь яго прызналі дзяржаўным. Усе установы прызналі дзяржаўным. Бо пытанне вот просто на эмоцыях – это неправільнае вырашэнне гэта пытання. Ну, у любым выпадку вы зараз гаворыце пра тое, як гэта павінна быць зроблена пасля, але вот сёння прымаецца, да прыкладу, заўтра прымаецца рашэнне чырвона-белы сцяг экстрэмісцкі. Як гэта паўплывае на яго? Вот гэта на дадзены момант будзе ўсё ж такі паразай для сцяга ці перамогай? На сённяшні дзень, я ведаю дакладна, бальшыня грамадзян нашай краіны прызнае чырвона-белы сцяг. Вось менавіта з гэтымі падзеямі, у звязку з гэтымі падзеямі, якія адбываліся ў 2020 годзе, у час прэзідэнцкай выбарчай кампаніі і пасля дня галасавання, гэты сцяг ужо ўвайшоў беспаваротна не толькі ў мазгі, ў галовы нашых грамадзян. Ён увайшоў нават беспаваротна і ў сэрцы. І ўсе тыя людзі, якія лічаць сябе незгоднымі або стаяць на пазіцыі незгоднымі з пазіцыяй беларускіх уладаў, а такіх каля 80%, хай 70%, это значная бальшыня. Вось менавіта усе гэтыя людзі схіляюцца да таго, што чырвона-белы сцяг павінен быць дзяржаўным. І для мяне задавальненне, што праблемы ў грамадстве ўжо не будзе. І я скажу вам дакладна, што абараняць чырвона-зялёны сцяг не выйдзе ні аднаго чалавека. Як не выйшлі абараняць у свой час, памятаеце, калі прыпынілі дзейнасць камуністычнай партыі. Было 20 з лішнім мільёнаў камуністаў, кампартыю зачынілі, і ні адзін камуніст не выйшаў абараняць кампартыю. Вось будзе такая ж самая сітуацыя. Спадар Ігор, давайте да яшчэ адной такой тэмы важнай, мне падаецца. Не так шмат часу засталося да 25 сакавіка. Гэта дата, якую партыя БНФ, увогуле ўсе дэмакратычныя сілы не прапускалі ніводнага года, якія б там рэпрэсіі і забароны не былі. Але сёлета рэпрэсіі і забароны, ну, відаць, такіх у гісторыі найноўшай Беларусі не было. Якія планы? Я вам скажу, што партыя БНФ заўсёды несла адказнасць і нясе адказнасць менавіта за гэтую дату. І я вам ужо скажу першаму, што мы адражаем зноўку працу аргкамітэта па значэнню Дня волі, таго аргкамітэта, які працуе са стагоддзя
азначэння Беларускай Народнай Рэспублікі, азначэння стагоддзя. Я вось недавно размаўляў з Мікалаем Купавай, ён ужо выздаравіў, слава Богу. І яшчэ вам скажу, што мы тыдні 2-3 таму назад падалі заяўкі ад партыі БНФ, дакладней ад грамадскага аб'яднання БНФ адраджэння у камунальную службу, у службу хуткай дапамогі і міліцыі, гарадской міліцыі, заяўкі на заключэнне дамоваў для правядзення акцыяў. Бо згодна цяперашняга беларускага заканадаўства заяўка у гарвыканкаме на правядзення шэсця там або мітынга або іншае мерапрыемства не будзе прымацца і разглядацца гарвыканкамам без наяўнасці дагаwaroў менавіта з гэтымі службамі. Хуткая дапамога, камунальнікі і міліцыя. І я ўжо ведаю дакладна, вось мае намеснікі і кіраўнік гарадской мінскай арганізацыі ўжо працуюць у гэтым накірунку, і поступила інфармацыя, што і камунальнікі, і служба хуткай дапамогі гатовы заключыць з намі дамовы. Міліцыя пакуль што адказу не дала. Але з фарматам вызначыліся, гэта ўсё ж таки будзе там шэсце, мітынг, канцэрт, як это было на 100-годдзе. Фармат мы яшчэ не вызначалі. Я думаю, што у аргкамітэт, да аргкамітэта далучацца прадстаўнікі іншых партыяў, іншых арганізацыяў. І я ўсё ж таки хачу, каб гэта была заяўка супольная. Не толькі ад партыі БНФ, каб гэта была заяўка супольная на ўзроўні аргкамітэта па значэнню Дня волі. І вось той аргкамітэт, які існаваў са стагоддзя БНР, мы лічым працаздольным, дзейсным, і я думаю, што ў хуткім часе гэта заяўка будзе падрыхтавана. Такім чынам, на дадзены момант чакаецца адказ ад, ну, канкрэтна не адказ, а нават падпісання згод адпаведных дакументаў са службамі з усімі, там лекары, камунальнікі, міліцыя, і як толькі гэтыя паперы будуць, вы з імі ідзеце ў Мінгарвыканкам. Тады рыхтуецца заяўка ў гарвыканкам для вызначэння месца правядзення, і менавіта да заяўкі ў гарвыканкам павінны прыкладацца гэтыя договора. Без наяўнасці договораў з гэтымі службамі заяўка не прымаецца. Ну, ёсць такое заканадаўства, і мы да гэта нікуды не падзенемся. Але калі вы ўжо ідзеце з заяўкай у выканкам, там павінен быць прапісаны фармат мерапрыемства? Конечно, так. Калі вы будете яго абмяркоўваць? Як толькі атрымаем апошні договор з міліцыі, то адразу сабяром аргкамітэт і будем над гэтым працаваць. Але асабіста вы да якого фармата схіляецеся? Вот вы вот просто як чалавек. Для мяне самы прымальны варыянт гэта было бы шэсце па цэнтру горада Мінска і мітынг в такім урачыстым месцы, ну, накшталт плошчы Свабоды або каля опернага тэатра, ну, дзесьці тут. Можна сквер або парк Янкі Купалы. То есть вярнуцца да такіх шырокафарматных мерапрыемстваў. Вось я лічу, што 2018 год оперны тэатр паказаў, вот менавіта мітынг каля опернага тэатра паказаў, што такія мерапрыемствы мы здольны правадзіць на дзесяткі тысяч чалавек. То есть вярнуцца да такога БНР, якога пакуль яго не сапсавалі Матолька, Пальчыс і Белаус. Ну чаму Матолька, Пальчыс, Белаус сапсавалі? Яны актыўна працавалі з намі разам у аргкамітэце ў 18 годзе, і яны зрабілі вялікі уклад і ўнёсак у менавіта у азначэнне і 100-й гадавіны БНР і 101-й гадавіны. Дарэчы, вось калі мы ўзгадалі пра гэтую, так бы мовіць, моладзь, якая тады навязала новы фармат святкавання, яны будуць браць удзел у гэтым? Я скажу, што яны не то што навязалі. Яны уключіліся ў працу аргкамітэта, і гэта было супольнае рашэнне. Я ўжо не памятаю, хто прапанаваў. Ну, гэта не так важна, хто прапанаваў. Самае галоўнае, што гэта было супольнае рашэнне, і заяўку ў гарвыканкам падпісалі не прыватныя асобы, а падпісалі арганізацыі. Бо калі заяўку падпісваюць прыватныя асобы, то колькасць удзельнікаў мерапрыемства павінна абмяжоўвацца 1000 чалавек. Разумееце? Калі падпісваюць юрыдычныя арганізацыі, партыі або грамадскія арганізацыі, то колькасць ужо не абмежаваная. Вось менавіта 18 год і паказаў, што менавіта падпісанне заяўкі арганізацыямі
і дало нам магчымасць запрасіць вялікую колькасць, і значна вялікая колькасць людзей удзельнічала, ну, былі десяткі тысяч чалавек. Не, я до того, каб ўсё ж таки ёсць нейкі, ну, я не ведаю, там, можа быць, уже размовы былі, каб хлопцы, тыя ж самыя там Белаус, Матолька ўзялі ўдзел у працы гэта аргкамітэта. Ну, я вам скажу, што размовы ўжо былі. Просто, наколькі я ведаю, пальчыста вядома дзе. Ведаю, да. Да, за кратамі Матолька за межамі Беларусі. Але я думаю, што гэтыя хлопцы не будуць у Баку і прымуць пасільны ўдзел у падрыхтоўцы да адзначэння Дня волі. Таксама спадзяюся на гэта, але як вы сабе уяўляеце святкаванне угодкаў БНР і ва ўмовах, калі ну пакуль што забароны там ці прызнанне бел-чырвона-белага сцяга экстрэмісцкага няма, до 25 сакавіка будзе, не будзе, час пакажа, але нават з тым стаўленнем, нават не тое, што да сцягаў, а нават да стужак недзе там павязаных з боку тых самых вот... Ну, як вы кажаце, Зміцер, час пакажа, але мы пакуль што робім тое, што мы павінны рабіць. Мы паступаем згодна беларускага цяперашняга існуючага заканадаўства, рыхтуем дагавары са службамі, будзем рыхтаваць супольную заяўку, ну а час пакажа. Вы гатовы прыйсці на святкаванне угодкаў БНР без нацыянальнай сімволікі? Не, для мяне гэта непрыемлема. Нават пад пагрозай затрымання суткаў, крымінальнай справы, калі будзе як экстрэмісцкі закон. Ведаеце, за маё жыццё, так, от я і сёння, ці учора, ці заўтра, я заўсёды, калі выхажу з дому, або нават ад вас от выйду, я мяркую, што ў любы час мяне могуць затрымаць. Як гэта было заўсёды. І па дарозе в аэропорт меня арыштоўвалі, па дарозе ў Мінск мяне арыштоўвалі, і ў Магілёве мяне затрымлівалі, і ў іншых месцах затрымлівалі. Таму, ну, быць гатовым, як кажуць, я гатовы заўсёды. І то, што могуць затрымаць, я таксама это разумею. Ну, раз мы за гэта, кажуць, падпісались, раз мы з'яўляемся вот тымі людзьмі, якія выступаюць у абарону нашай краіны, у абарону незалежнасці, эканамічнай, вайсковай, палітычнай незалежнасці, раз мы ідём і змагаемся за адраджэнне нашай культуры мовы, ну, мы ўзялі на сябе гэту адказнасць, мы павінны гэту адказнасць дзесьці да канца. Спадар Ігор, а ці можна нечага дамагчыся ў сённяшняй сітуацыі, у сённяшняй Беларусі? Калі мы самі кажам пра тое, што там 100 подпісаў, а тут 75 подпісаў, тысяч подпісаў, і мы разумеем, што не мы прымаем рашэнне. Мы гаворым пра небяспеку для мовы, культуры, але мы змагаемся, партыя змагаецца, нічога, вынікаў ніякіх няма. Колькі партыя гавора пра пагрозу расійскай акупацыі, ці там паглынанне Беларусі, ці страты суверэнітэта? Ну, вот вы кажаце, што мы штосьці робім і нічога не атрымліваецца. Ну, давайте я вам прывяду прыклады. До выбарчай кампаніі 2020 года нават ужо кампанія ішла, і многія прэтэндэнты ў кандыдаты на пасаду прэзідэнта, або ўжо нават кандыдаты, праводзілі свае мітынгі, нават некаторыя пад чырвона-зялёнымі сцягамі. А што атрымалася ў выніку? У выніку бел-чырвона-белы сцяг заняў сваё пачэснае месца сярод усяго грамадства нашай краіны. Я думаю, что это не дзякуючы партыі, а дзякуючы ОМОНу. Для мяне не так важна, чаму гэта адбылося, так? Але калі б не было партыі БНФ, то гэта абсцягу даўным-даўно не было. Калі б не было іншых арганізацый, сімвалам якіх з'яўляецца бел-чырвона-белы сцяг, то не было б і 20-го года. Разумееце, тая праца наша, шматгадовая праца, дзесяткі гадоў, яна не прапала задарма. Вось менавіта наяўнасць нашай працы доўгі-доўгі час і вылілася ў тое, што сталася ў 20-м годзе. Я памятаю мора людзей, мора бел-чырвона-белых сцягоў, герба пагоня. Вот я шчыра скажу, што я пра гэта марыў даўно. Я пра гэта марыў з 95 ці 96 года, калі адбыўся рэферэндум. І тады, на пачатку да рэферэндума, нам казалася, што бел-чырвона-белы сцяг прыйшоў назаўсёды. На жаль, тады мы памыліліся.
адбыўся рэферэндум, сцяг адмянілі, сцяг знялі з дома ўраду, разарвалі на кавалкі, але прайшоў час, сцяг жыве. І я думаю, што гэты сцяг будзе жыць вечна. І менавіта тут праца ёсць наша, і гэта праца недарэмная. Згодны. Давайте про палітыку у такім чыстым палітычным сэнсе. Калі ласка. Ўсё ж такі, як бы, графікі вот этих палітычных кампаній, нягледзячы на тое, што ўсё тут мяняецца, ніхто не адмяняў, там блізіцца выбары мясцовыя саветы. Калі ўсё застаецца так, як ёсць у краіне, партыя БНФ бачыць сэнс удзелу ў гэтых выбарах? Вось менавіта яшчэ раз папраўлю вас, што не выбары, а выбарчая кампанія. І калі партыя БНФ ідзе на выбарчую кампанію, то яна разумее, і актывісты партыі БНФ разумеюць, што не стаўшы дэпутатамі, яны робяць справу для папулярызацыі менавіта каштоўнасцей партыйных, нацыянальных, вот, і чырвона-белага сцяга. І вось менавіта вот гэта праца, кожную выбарчую кампанію, это цяжкая праца. І ў 8-м годзе, і ў 10-м годзе, і ў 12-м, 16-м, і іншыя гады, пачынаючы там з 94-го года, вот менавіта папулярызацыя каштоўнасцей нацыянальных, і сцяга, і мовы дае свае вынікі. Вот памятаеце, партыя БНФ абвесціла 18-й год годам беларускай мовы, або 19-й, вот выбачайце, што я, можа быць, памыляюсь. І што паказаў перапіс? Перапіс насельніцтва паказаў прыхільнасць да беларускай мовы больш высокую, чым у час перапісу папярэдняга, 20 год таму назад. Не так проста тут ўсё адбываецца. Вот менавіта праца партыі БНФ, іншых арганізацыяў на гэты конт дала свае вынікі. Што беларускую мову назвалі роднай больш 50% грамадзян Беларусі. Але от як вы сабе ўяўляеце выбарчую кампанію, перадвыбарчую кампанію так. На гэты час? Я ж памятаю, на любой падчас выбарчай кампаніі стаіць прэтэндэнт там ад партыі БНФ, сцяг бел-чырвона-белы, улёткі, пагоня, мова, ну ўсё як трэба. Так. А цяпер? Ну, будзем бачыць, час пакажа. Час пакажа. Як вы лічыце, калі ўсё ж такі паглядзець на тое, як вот хто абудзіў народ зараз вот у 20-м годзе, хто прымусіў там людзей выйсці, шмат кажуць пра тое, што вот старая ці класічная апазіцыя, яна ўжо аджыла сваё. Ну, яна зрабіла сваю справу. Цягам вось гэтых там 30 гадоў яна зрабіла там хто лепей, хто горы, але зрабіла сваё. Ну, час прайшоў. Ну, вот давайте я вам адкажу спачатку на першую частку ваша пытання, што або хто абудзіў грамадзян Беларусі, хто абудзіў беларускі народ. Вот давайте вернемся до часоў Савецкага Саюза. У часы Савецкага Саюза ўсё грамадства Саюза знаходзілась у полі поўнай хлусні. Вот наяўнасць хлусні у тыя савецкія часы была до такой ступені, што людзі не ведалі, дзе гучыць праўда, а дзе гучыць хлусня. Менавіта у Беларусі з прыходам Лукашэнкі у 94-м годзе да ўлады, калі ён стаў прэзідэнтам, от менавіта Беларусь засталася тым астраўком хлусні. Беларускі народ адрэагаваў, абраўшы Лукашэнку менавіта вот на гэту хлусню, як чалавек, які вот, ну, быў наркаманам, і які з этой іголкі наркатычнай не змог ад яе адказацца. Вось менавіта праз хлусню Лукашенко перамог. Вот з чым ішоў Пазняк на выбары 94-го года? Пазняк ішоў з праўдай, з такой знатнай кампаніяй, з такой знатнай камандай. Але людзі былі не гатовы слухаць праўду. Сёлета, дакладней лета, ў 20-м годзе, менавіта людзі нарэшце зразумелі, што ўсе гэтыя гады ім хлусілі, што ім схлусілі і па выніках выбарчай кампаніі, што іх падманулі, што у іх скралі іхныя галасы, што скрадзены вынікі галасавання сапраўдныя. Вось менавіта усведамленне гэтага
непрымання хлусні і абудзіла грамадзян Беларусі, і абудзіла беларускі народ. Менавіта праз адмову ад хлусні. Але вы не адказалі на другую частку Так, пытання. а другая частка пытання, напомніце, калі ласка. А про тое, што, можа быць, час класічнай апазіцыі ўжо прайшоў, новым сілам дарогу. Я рады бачыць любыя новыя сілы, але для мяне новыя сілы прымальныя тыя, якія выступаюць за адраджэнне Беларусі. Менавіта нацыянальна-патрыятычныя сілы. Калі сюды прыходзяць сілы, якія глядзяць на ўсход, на Крэмль і выконваюць рашэнні Крамля, для мяне гэтыя сілы непрыемлемы. І яшчэ хочу вам азначыць, як бы цяжка не было старой, як вы называеце, апазіцыі, але эта старая апазіцыя, ведаеце, на чым трымаецца? Яна трымаецца на ідэі, на якойсьці ідэалогіі. Тыя сілы, якія з'яўляюцца новыя, без ідэі, это неперспектыўныя палітычныя сілы. Яны могуць быць сёння з'явіцца, заўтра не разваліцца могуць. Таму менавіта аснова ідэя, яна трымае і БНФ, і трымае іншыя нацыянальна-патрыятычныя і партыі, і грамадскія арганізацыі. Наколькі, на ваш погляд, все ж таки на сёння, асабліва з улікам нядаўніх апошніх заяваў Медведева, павялічылася апошнім часам пагроза гэтая для незалежнасці Беларусі? Пагроза павялічылася, і я не памятаю, хто з журналістаў напісаў, калі прыязджаў Медведзеў сюды ў Беларусь, прыязджаў новы прэм'ер-міністр Беларусі, то ён прыязджаў паглядзець маёмасць, што будзе перададзена Крамлю з далучэннем Беларусі да Расійскай Федэрацыі. А выказванне Медведзева пра адзіную валюту – это і ёсць адзін з пунктаў той 31-й дарожнай мапы па інтэграцыі Рэспублікі Беларусь у Расійскую Федэрацыю. Для мяне там нічога новага не прагучала. Для мяне бачна адназначна, што пажаданні Крамля не змяніліся, і гэтыя пажаданні яшчэ больш узмацняюцца. Пажаданні Крамля на далучэнне Беларусі да Расійскай Федэрацыі. І я думаю, што проста Лукашенко ўжо надламалі, Лукашенко гатовы падпісаць усё, што неабходна Крамлю для таго, каб Беларусь далучыць больш цесна, як яны выражаюцца, да Расійскай Федэрацыі, і Лукашенко стане або губернатарам, або намеснікам на Беларусі по распараджэнню Крамля. Ці маюць беларусы сёння нейкія магчымасці гэтаму супрадзейнічаць? Вось менавіта праз пратэсты рознай формы беларусы могуць супрадзейнічаць памкненням Крамля і рашэннем Александра Лукашэнкі. Другога варыянта я пакуль што не бачу. Самы страшны варыянт – это фармаванне партызанскіх атрадаў, пра што я ўжо вам памятаю распавядаў. Так, вы ж все ж таки там маеце вайсковы чын. Так, офіцер запаса, страляць умею, тэхніку вадзіць умею. Офіцер, хто вы там у нас, палкоўнік? Не, я дайшоў да старэйшага лейтенанта, і калі папаў ужо ў разрад неблаганадзейных, мне ўжо далей звання не прысвоілі. І на завяршэнне, якія ў вас ёсць ці няма спадзяванні на тое, каб неяк гэтае выпаленае палітычнае поле адрадзіць там на новыя сілы у выглядзе там Ціханаўскай і яе офіса, Латушкі там ці яшчэ каго іншага? Для мяне найперш пажадана, каб вось менавіта гэтыя новыя палітычныя сілы, і Латушка, і Ціханаўская, і тыя амбасадары, якія далучыліся да Латушкі, сталі на шлях абароны незалежнасці менавіта на глебе захавання нашых каштоўнасцяў, пра якія ўжо я вам сказаў. І чырвона-белы сцяг, і палітычная, эканамічная, вайсковая незалежнасць, адраджэнне мовы, культуры і так далей. І як я бачу, што найбольш бы карысці ад гэтых людзей было, ведаеце, у якім выпадку? Тут Ціханаўская не попадае пад расклад гэтых людзей, што гэтыя людзі, якія ў свой час стваралі каманду Александра Лукашэнкі ў 94 годзе пад сцягам
ліквідацыі незалежнасці і далучэння да Расійскай Федэрацыі, а Лукашенко менавіта ішоў з гэтым сцягам, з гэтымі лозунгамі, каб яны таксама нарэшце распавялі праўду аб тых падзеях, калі фармавалася каманда Александра Лукашэнкі і калі фармаваўся цяперашні існуючы рэжым. Вот менавіта ж рэжым, ён не фармаваўся менавіта адным Александром Лукашэнкам. Ён фармаваўся той камандай, якая атачыла яго з 93-го года, і для мяне заўсёды было цікава, хто або што аб'яднала тых людзей вакол Лукашэнкі, і яны падтрымалі яго. Да, кагосьці ўжо няма сярод нас, лёс склаўся трагічна, але заўважце, што нават тыя людзі, якія ад Лукашэнкі адышлі, яны тую сваю цагліну, якую уклалі у падмуркі рэжыма, у сцены рэжыма, яны, на жаль, да гэтай пары гэту цагліну з тых падмуркаў не забралі. І да гэтай пары мы не ведаем праўду аб тым, як фармаваўся рэжым, хто прымаў рашэнні, чаму прымаліся рашэнні, хто даваў пасады, як гэтыя пасады дзялілись, хто даваў Александру Лукашэнку грошы на выпускі плакатаў у 94 годзе, чаму іх друкавалі ў Нямецчыне, як яны пастаўлялись у Беларусь. Пытанняў вельмі шмат. І хацелось бы ад гэтых людзей пачуць менавіта адказ на гэтыя пытанні. Ну, то, што яны далучылись да апазіцыі, это добра. Мне хацелось бы, каб гэта іхнае рашэнне было шчырым. Бо калі гэта рашэнне будзе шчырым, то ад гэтага будзе карысць нашай краіне. Дякую вялікі. Ну што ж, старшыня партыі БНФ Рыгор Кастусёў, Зміцер Лукашук, слухайце і глядзіце нас. До сустрэчы.